Вітаю спадарства, студыя Белсад, з вами Вітал Чіўчык, і сёння пагаворым пра наступныя падзеі. Беларусаў з сектару газа эвакуююць праз Егіпет. Лукашэнкаўцы хваляць кадэбістаў і раскручваюць піар. Цэнзуруюць інтэрнэт і дзяржаўныя медыа, а цяпер хочуць дабрацца да кампутарных гульняў. Рэжым назваў іх недастаткова патрыятычнымі. Такія розныя дзяржавы, такія розныя светы. Прэзідэнт ЗША сустрэўся з генеральным сакратаром кітайскай кампартыі. Будуць і іншыя навіны, заахвочваю заставацца разам. Актуальную і праўдзівую інфармацыю можаце атрымліваць не толькі з нашага эфіру. Ёсць магчымасць і на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu і ў тэлеграм-канале. Калі ласка, падпісвайцеся, і вы першыя даведаецеся пра падзеі ў Беларусі і свеце, пачытаеце аналітычныя артыкулы, ды знойдзеце відэа і фотаматэрыялы. Але галоўная ўмова – гэта павінна быць для вас бяспечна, бо бяспека перадусім. Запрашаем і ў іншыя нашы сацыяльныя сеткі. На YouTube-канале вы знойдзеце трансляцыі выданняў. А самым цікавым і карысным нават зможаце паставіць падабайкі, заахвочваю сардэчна, але памятаю зноў, калі ласка, памятайце пра ўласную бяспеку. Разам мы здолеем распаўсюджваць сапраўдную інфармацыю. Дзякую за тое, што застаецеся разам. Беларускіх грамадзянаў эвакуююць з сектару газа, прычым з шырокім інфармаваннем у дзяржаўных медыях. Тэлебачанне паведамляе пра спецыяльны борт, які вылецеў з Менску, а таксама ў іншых медыях падкрэсліваюць ролю узурпатараў гэтай справе. На борце самолета, што вылецеў для эвакуацыі беларускіх грамадзянаў з газы, медыкі і псіхолагі з Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, а таксама здымачная група дзяржаўнага тэлебачання, паведамляюць праўладныя медыі. Самолет кіруецца ў Егіпет. Беларусаў маюць эвакуяваць праз гэтую краіну, што мяжуе з газай. А прэсавая служба Александра Лукашэнкі апублікавала відэа, як сцвярджаецца, з мяжы з сектарам газа. На ім працаўнікі КДБ Беларусі перадаюць грамадзянам нашай краіны прадуктовыя наборы. У паведамленні падкрэсліваецца, што эвакуацыя беларусаў з газы – асабістае даручэнне самаабвешчанага прэзідэнта. Паводле дзяржаўных медыяў, вылецець адтуль у Беларусь маюць 43 асобы. 7 кастрычніка тэрарыстычная групоўка «Хамас» напала на ізраільскія паселішчы. Распачалася новая вайна на Блізкім Усходзе. Грамадзяне Беларусі сталі шукаць магчымасці эвакуявацца з зоны канфлікту, аднак рэжым не спяшаўся ім у гэтым спрыяць. Частка нашых суайчыннікаў, не чакаючы дапамогі ад нібыта сваёй намінальна дзяржавы, з просьбай аб эвакуацыі з газы звярнулася да Расіі. Пра гэта 10 кастрычніка казалі ў расійскай амбасадзе ў Ізраілі. Накладная колькасць беларусаў пры гэтым не называлася. 12 кастрычніка амбасада Беларусі ў Ізраілі ў адказ на просьбы дапамагчы ў эвакуацыі параіла беларускім грамадзянам купляць квіткі на рэйсы авіякампаніяў, якія не прыпынілі палётаў захопленай вайной краіны. Фактычна, беларусам прапанавалі ратавацца самастойна. І толькі 6 лістапада, амаль праз месяц пасля атакі Хамасу на Ізраіль, з Тель-Авіву вылецеў эвакуацыйны рэйс Белавіі. Той час, калі іншыя краіны бясплатна вывозілі сваіх грамадзянаў, беларусам давялося заплаціць за квіток $550. Но цяпер мы бачым, як пра беларускіх грамадзянаў у зоне канфлікту раптам узгадалі у Лукашэнкі. Эвакуацыя беларусаў у сектару газа атрымала вялікі розгалас у дзяржаўных медыях, і праблемаў з рэйсамі не было. А калі гаворка ішла пра вываз нашых грамадзянаў з Ізраілю, міністр замежных справаў, прызначаны Лукашэнкам, Сергей Алейнік, сцвярджаў, што гэтаму замінаюць заходнія санкцыі. Такая заява не вытрымлівае крытыкі, мяркуе палітычны аналітык Александр Фрыдман. Ну дык, а чаму нельга было дамовіцца з нейкімі расійскімі авіякампаніямі, якія туды лятаюць, і проста дамовіцца, каб яны забралі ўсіх тых жадаючых з Беларусі, выхадцаў з Беларусі альбо грамадзянаў Беларусі, якія жадаюць пакінуць Ізраіль. Ну там ідуць рэйсы кожны дзень, расійскія авіякампаніі робяць гэтыя рэйсы. Можна было б нават не прамы рэйс у Мінск, не ведаю, там у Маскву ці ў Пецярбург ці ў іншы расійскі горад. То бок было б жаданне, можна было б арганізаваць. Так што ўся гэтая аргументацыя, яна досыць недарэчная. Ну і рэйс, як вядома, ён быў камерцыйны,
паколькі беларуская ўлада жадала таксама на гэтым хаця б трошки зарабіць на гэтым рэйсе. Ну і відаць, ён асабліва паспяховым не быў, бо наколькі тут дадзеныя былі агучныя, там нават не было поўнага самалёта у гэтым выпадку. Дарэчы, што тычыцца ўжо грошаў, калі пра гэта ідзе гаворка, то гэта не беларуская асаблівасць. Ёсць еўрапейскія краіны, напрыклад, Германія, якія таксама эвакуіравалі за грошы. Ну, тут ёсць проста розныя рэчы. Адна справа, калі гэта робіцца праз тыдзень альбо праз 2 тыдні пасля пачатку падзеяў, альбо праз месяц, як гэта было ў беларускім выпадку. Ну і нейкай піяр-кампаніі ў гэтай сувязі не было. Не было там бачна людзей, якія дзякавалі Лукашэнку і іншае. У сённяшнім выпадку, ну, тут у іх праблемаў ніякіх не было. Чаму не? Яны накіравалі свой самалёт у Егіпет, забяруць гэтых людзей, і то, як яны ўжо пачалі асвятляць гэтыя падзеі, ну, гэта гаворыць пра тое, што і далей яны гэта будуць працягваць. Там ужо нейкія падарункі паказвалі, і, відаць, наступны крок будзе, гэтыя людзі з'явяцца ў Беларусі, і тут таксама будзе пэўная прапагандысцкая кампанія. Што б я яшчэ падкрэсліў, пакуль тое, што мы бачым, ну, тут выразнае стаўленне рэжыма да эскалацыі на Блізкім Усходзе, да людзей, якія апынуліся ў сектары Газа, якіх эвакуіруюць з сектара Газа, стаўленне куды больш прыязнае і куды больш эмпатыі, чым тых людзей, якіх забіралі з Ізраіля. У нашай студыі з'явіўся палітолог і былы дыпламат Анатоль Котаў. Спадар Анатоль, вітаю вас. Добрый вечер. Вось ужо спадар Александр таксама каментаваў нам гэтую сітуацыю, што эвакуююць грамадзянаў Беларусі сектару Газа, і вельмі добра, але разам з тым паказваюць відэа нейкіх КДБшнікаў з заблюранымі тварамі, якія перадаюць харчовыя пакеты і расказваюць, які важны хлеб. Што гэта ўвогуле такое? Ну, гэта у пэўным сэнсе добрая прапагандысцкая акцыя, добрый піяр. Але чаму супрацоўнікі КДБ? Вось гэта насамрэч вельмі дзіўнае пытанне. Я сёння чытаў таксама спадара Александра, што ён таксама задаваў гэтае пытанне, чаму, каго з Газы могуць эвакуяваць супрацоўнікі КДБ. Таму што, ну, нармальнай сітуацыяй было б, калі б там былі, ну, я не ведаю, супрацоўнікі Міністэрства па надзвычайных справах, напрыклад, а не нейкія, ну, фактычна сілавікі, спецслужбоўцы. Мабыць, там гэта можна было б патлумачыць не тым, што ёсць вельмі высокая рызыка, але таксама, ну, я не чуў пра тое, каб у КДБ былі структуры, якія адказныя за эвакуацыю вось у такіх дзіўных становішчах. Мабыць, насамрэч рэжым вырашыў выкарыстаць гэты выпадак для таго, каб трошкі яшчэ адбіліць імідж КДБ, што яны не толькі хапаюць нязгодных, не толькі займаюцца палітычным пераследам, але таксама некага і ратуюць. Але ежу раздаюць бедным людзям, якія ўцякаюць з зоны ваенных дзеянняў. Спадар Анатоль, увогуле, чаму рэжым так доўга рабіў выгляд, што там няма нейкай вайны, у тым сэнсе, што не арганізоўваў, не рупіўся пра сваіх грамадзянаў ані на тэрыторыі Ізраілю, ані на тэрыторыі сектару Газа. Нават вось чулі, што расійская амбасада хвалілася, што, маўляў, ужо да іх звярталіся беларусы, то бок іншаземная дзяржава, увогуле, якую мы тут, ну, вядома, чым яна займаецца, але беларусы нават туды звярталіся, абы толькі з'ехаць, а ад дзяржавы, якая намінальна свая, не атрымалі дапамогі своечасова. Ну, для беларускіх амбасадаў такія вось выпадкі яны з'яўляюцца вельмі сур'ёзным выклікам, на які яны часам не могуць насамрэч нейкім чынам увогуле адпаведна рэагаваць. І таксама рэжым прызвычаіў усіх, што вось у выпадку крызісных сітуацый, ну, эвакуацыя гэта яна не першая. Вельмі часта ратуюць менавіта расійскія дыпламаты, расійскія самалёты вывозяць беларусаў таксама разам з грамадзянамі Расіі. Ну, вось. Гэта нейкая меншая вартасць, тое, што беларуская дзяржава сама не можа зарганізаваць эвакуацыю? Ну, на жаль, беларускай дзяржаве, фактычна беларускаму рэжыму, хутчэй за ўсё, часцяком шкада грошай на тое, каб вось засылаць нейкія эвакуацыйныя рэйсы. Тое, што вось за гэты эвакуацыйны рэйс, які арганізавалі месяц пасля пачатку вайны
хацелі $550 ад людзей, якія эвакуоўваліся. Это таксама сведчанне аб тым, што не хапае грошай. Ну, гэта якраз сведчанне таго, што рэжым не жадае траціць грошы на сваіх грамадзян. І тут я таксама са спадаром Александром згодны, што відавочная розніца стаўлення да тых, каго эвакуавалі з Ізраілю. То бок гэтыя людзі нібыта могуць заплаціць за ўсё і вялікая розніца у тым, як ставіцца да тых, каго эвакуююць з Газы, то бок з рэгіёну, які пад кантролем сяброў рэжыму. Сапраўды, вось каб даведацца пра эвакуацыйныя рэйсы для беларусаў, і такое падазрэнне ў нас у рэдакцыі з'явілася, што можа і рэйс з Егіпту быў платны. Мы запыталі ўласна ў кампаніі «Белавія», і ведаеце, што пад выглядам сваяка аднаго з эвакуяваных патэлефанавалі ў офіс кампаніі, вось што нам адказалі. Сегодня из Каира ожидается рейс 8798 в 23:10. Один сегодня эвакуационный. Условия оплаты были разные. Пассажир должен был в курсе быть. Разные условия. Здесь я точно вам не помогу. У нас на предыдущий эвакуационный, например, рейс сначала пассажиры оплачивали, а потом летели. Это было в прошлый раз. Аплата, не ведаем, так мы не даведаліся, зрэшты, бясплатны гэты рэйс быў ці платны, але разам з тым увогуле здзіўляе, як рэжым цынічна выкарыстоўвае сітуацыю надзвычайную для таго, каб, напрыклад, пазбегнуць нейкіх санкцыяў. Так? Таму што мы адразу пачулі пра тое, што не могуць арганізаваць эвакуацыйны рэйс з Ізраілю, маўляў, праз заходнія санкцыі, хоць яшчэ, кажучы, на мапу паглядзеў і не зразумеў, якая краіна блакуе паветраны калідор, так? З Менску ў Тель-Авіў, напрыклад. Ну, тут, хутчэй за ўсё, спрабавалі патлумачыць тое, што няма у Белаві сродкаў транспартных дастаткова, каб зладзіць яшчэ адзін рэйс, бо самалётаў стала менш, чым было. Ну, нейкім такім чынам спрабавалі патлумачыць, хаця, канешне, санкцыі тут вельмі штучна былі прывязаныя да сітуацыі. Сапраўды, таму што зноў-такі рэйсы могуць ажыццяўляцца цяпер, наколькі я памятаю, з Ізраілю ў Беларусь. Ізраіль не далучаўся ўвогуле да санкцыяў супраць менавіта паветраных злучэнняў з Беларусю. Яшчэ адзін момант. Цяпер прапаганда малюе, што ўсё гэта робіцца, лезе там не з асабістыя ласкі кіраўніка узурпатара, так? То бок, маўляў, гэта вось асабіста Лукашенка. І што цікава, кожнае ведамства, якое публікуе інфармацыю аб эвакуацыі, гэта не толькі датычыць так званых сілавікоў, але, напрыклад, вядома, МЗС і Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, яны гавораць пра тое, што вось это ўсё з ініцыятывы главы государства. Так? Навошта яны гэта падкрэсліваюць? Што ў нас рашэнне толькі ён мае права прымаць? Ну, фактычна, у гэтым выпадку, калі там даслалі спецыяльны рэйс, які, невядома, платны, бясплатны, хутчэй за ўсё, я так думаю, у гэтым выпадку будзе бясплатным для тых, хто эвакуаваўся. Гэта рашэнне мог прыняць толькі сам Лукашенка, даручыць паслаць самалёт і яшчэ там вызначыць крыніцы, з якіх будуць пакрывацца кошты Белаві, тому што Белавія не тая кампанія, якая для самой сябе гэта зробіць бясплатна. Але гэтая сітуацыя зноў паказвае, што беларуская дзяржава, яе інстытуты, захопленыя рэжымам, яны як бы не ў стане хутка і якасна дапамагчы сваім грамадзянам у выпадку нейкай сітуацыі за мяжой. Так? То бок чарговае такое сведчанне, напрыклад, вось мы знаходзімся зараз у Польшчы, мы ведаем, што Польшча літаральна ў першыя дні пачатку вайны адразу скіравала туды самалёт. Людзі маглі сабе спакойна, бясплатна сесці ў гэты самалёт вайсковы і эвакуявацца ў Варшаву. Маглі таксама ўзяць там з сабой торбы, неабходныя рэчы, бо, напрыклад, пра Белавію вось казалі пра гэты рэйс, які ляцеў з Ізраіля, што, маўляў, там толькі адна торба можа быць у багажы, адна яшчэ нейкая рэч з сабою. Гэта ўвогуле нейкія прыніжальныя практыкі. Як быццам бы гэта мы ляцім нейкай таннай авіякампаніі, якая штрафуе за тое, што ты лішнюю торбу з сабою взяў. Ну, фактычна так. І гэта не першы выпадак. Раней было прыблізна таксама, калі трэба было рэагаваць хутка і хутка на крызісныя сітуацыі. Тое самае было там, калі трэба было людзей эвакуаваць, напрыклад, з Лівіі, калі там пачаўся крызіс, таксама марудна гэта ўсё, пакуль усе там нейкія справаздачы на самы верх не патрапяць і не будзе адтуль рэакцыі, ніхто не будзе рыхтавацца да
ось такіх дзеянняў, звязаных з эвакуацыяй. І заўважым, што санкцый супраць Белавія тады не было. Санкцый супраць Белавія тады не было, але гэта просто Бок не гэта замена. гэта мадэль функцыянавання рэжыму. На жаль, крызісныя сітуацыі і хуткае на іх рэагаванне гэта не тое, неадметная рыса нашага рэжыму. Там ён хваліцца тым, што вось дыктатура вельмі добра працуе, але вось у крызісных сітуацыях яна не працуе ўвогуле. Дэмакраты сваіх грамадзян больш цэняць. Бачу, што дыктатура эфектыўна працуе для захавання самой сябе, і тады хутка рашэнні могуць прымацца, любыя, абсалютна любыя, так, могуць нават самалёт чужы пасадзіць у аэрапорту Менску, калі гэта патрэбна. Разам з тым, спадар Анатоль, вось Александр Фрыдман у каментары Белсату казаў пра тое, што гэтая сітуацыя трошкі ускоўз паказала ўвогуле стаўленне рэжыму да вайны, якая адбываецца паміж Ізраілем і групоўкай Хамас, што вось так цягнулі гуму з эвакуацыйным рэйсам з тэрыторыі Ізраіля, а вось з тэрыторыі сектару Газу ўсё ж такі, дзякуй Богу, хутчэй пайшла гэтая справа, і што гэта таксама паказвае некае стаўленне рэжыму негатыўнае да Ізраілю. Ці вы згодныя з такой ацэнкай? Так, я з такой ацэнкай цалкам згодны, хаця рэжым усяляк спрабуе неяк захоўваць пэўны баланс, але ўсё роўна антысемітызм яго вельмі цяжка схаваць. Гэта вось нейкі такі бытавы ці нават савецкі рудзімент, які захаваўся, што у карціне свету, якая пануе ў галавах Лукашэнкі і яго атачэння, што Ізраіль у гэтай сітуацыі не мае рацыі, а трэба дапамагаць толькі тым, каго Ізраіль нібыта атакуе. Але тут дзіўна тое, што адкуль усё ж такі бярэцца гэты антысемітызм, калі ведаем, што дзяржава Ізраіль нават амбасадара свайго так прыслала у Беларусі свой час у 2020 годзе, уручаў ён даверчыя граматы ўжо ў разгар пратэстаў, і здавалася б, што гэта мела б неяк залагодзіць адносіны. Ізраіль больш дыпламатычна падыходзіць да Расіі і Беларусі, чым гэтыя дзве дзяржавы ставяцца да Ізраіля, і што стала відавочна надзвычай вось якраз падчас гэтага канфлікту. У Расіі тое самае адбываецца, што і ў Беларусі. Бок рэжым ідзе трошкі ўслед за Расіяй, так? Рэакцыя Масквы і такая самая рэакцыя. Гэта ўсё нейкая насамрэч савецкая спадчына, што Савецкі Саюз заўсёды дапамагаў бароцца з Ізраілем. Так бы мовіць, нягледзячы на сентымент Ізраіля ў зваротны бок. Сапраўды, здаецца, што ўсё вяртаецца на нейкія такія старыя рэйкі. Раней здавалася адназначна. Ясер Арафат ездзіў у Маскву па падтрымку, і Савецкі Саюз сапраўды падтрымліваў розныя арганізацыі Палестыны. А потым з распадам Савецкага Саюзу ўсё стало неяк так перамяшалася. Многія людзі не бачылі нейкіх адназначных паралеляў. Цяпер вяртаемся да таго, што і Масква, і вось сатэліты ейныя, у прыватнасці рэжыму Лукашэнкі, адназначна будуць стаяць на баку Хамасу. Фактычна яны і стаяць на баку Хамасу, і вось тая сітуацыя, якую мы разглядаем сёння, яна таксама на гэта перакладаецца. То бок стаўленне да грамадзян Беларусі, якіх эвакуавалі з Ізраілю, яно іншае. То бок яны самі туды паехалі ў нейкі у гэтым канфлікце у варожую краіну, яны могуць за гэта заплаціць. Бо самі вінаватыя. Самі вінаватыя, так, яны не на тым баку. А вось тыя, каго трэба ратаваць з сектару Газа, ты нібыта ахвяры. Вось такое стаўленне рэжыму Лукашэнкі да гэтай сітуацыі трошкі так, як то кажуць, ускоўз, так, яны гэта паказалі. Спадар Анатоль, дзякуй вялікі, што завіталі сёння ў студыю Белсат. Анатоль Котаў, былы дыпламат і палітолог, быў госцем нашага тэлеканалу. Дзякуй вялікі. Спадарства, памятаем пра палітвязняў. 6,5 гадоў у калоніі агульнага рэжыму. Такі вырак суду Заводскага раёну Менску вынес палітвязню Кіму Самусенку. Сярод абвінавачвання ўдзел у так званых беспарадках і неправамернае завалоданне кампутарнай інфармацыяй. Следчы камітэт заявіў, што Самусенка і ягоны знаёмы датычныя да ўзлому інфармацыйнай сістэмы Менгарвыканкаму. Кім Самусенка – герой нашай рубрыкі «Жыве».
Лукашэнкаўская прапаганда знайшла новага ворага. Ім сталіся відэагульні. У адной з праграмаў дзяржаўнага тэлебачання на поўным сур'ёзе абвесцілі каналам прапаганды. Маўляў, канал прапаганды – гэта камп'ютарныя гульні. Яны прапагандуюць нібыта няправільныя каштоўнасці. У чарговым выданні прапагандысцкага ток-шоу запрошаныя спікеры разважалі на тэму перапісвання гісторыі. Адзін з іх, намеснік старшыні так званага моладзевага парламенту Алексей Толстыка, нечакана накінуўся на відэагульні. На самом деле видеоигры являются одним из самых мощнейших каналов для пропаганды каких-либо Вот, ценностей. а где наш ПВТ? И смотрите, где этот распиаренные айтишники? Где белорусские видеоигры? И смотрите, Патриотические. простой пример. Толстыка прывёў прыклад, калі моладзь гуляе за амерыканскіх жаўнераў і страляе ў віртуальным свеце ў савецкіх грамадзянаў, в'етконгаўцаў, кітайцаў і гэтак далей. Праўда, якія менавіта гульні ён меў на ўвазе, спікер не ўдакладніў, але заклікаў дзяржаву звярнуць увагу на гэтую нішу, што фармуе мысленне дзіцяці. Таксама прапагандысты накінуліся на вядомага вытворцу гульняў з беларускімі каранямі, кампанію Wargaming. Ім не спадабалася, што яна запусціла дабрачынны праект для дапамогі ўкраіне. У нашай студыі Ярослаў Кот, заснавальнік BellGameDev, былы рэгіянальны каардынатар міжнароднай асацыяцыі распрацоўшчыкаў гульняў, таксама сцэнарыст гульняў. Спадар Ярослаў, вітаю вас. Вітаю. Што ж вы такога нарабілі? Што за нетрадыцыйныя заходнія каштоўнасці вы праз відэагульні беларусам, так бы мовить, уливаете? Ну, игры все время отражают жизнь, реальность, но в Беларуси, как всегда, проблема с реальностью. И она всегда противоречит правильным посылам, и поэтому у пропагандистов Лукашенко всегда проблемы с играми, которые отражают реальность. А свои сделать хорошие они не могут. Хотя есть одна игра про Лукашенко, точнее две. Одна очень старая, Мениск, где там диджей Лука из-за его убийства получаешь миллион экспириенсов и вечную память. А одна Love in Belarus, где главный герой Коленька, сын Лукашенки, который с Эйсман делает переворот против Лукашенки. Я думаю, што гэта тое, што не падабаецца крот узурпатару. Ён бы хацеў, каб была гульня з нейкімі баявымі бацькамі, якія нішчаць беларусаў. Да, я думаю, что скоро они скопируют украинские игры, которые очень много их было создано, посвященные вторжению полномасштабному в Украину. Я думаю, что они будут менять скины на белорусские, судя по всему, и как-то там переделать, потому что пока что, так сказать, та темная сторона не очень способна создать что-то свое уникальное. Но, тем не менее, у них есть Леста, которая представляет игру World of Tanks, и они делают там достаточно серьезные такие вещи, политические, там, парады и так далее. Разом з тым, усё ж такі, вось вы кажаце, што ёсць каму рабіць гульні, аднак ну, ёсць адток IT-адмыслоўцаў з Беларусі, перадусім таксама людзей, якія працуюць у кампаніях распрацоўвання камп'ютарных гульняў. Ці гэта сапраўды ёсць так, што хтосьці там на тэлебачанні скажа, давайте зробім сваю чырвона-зялёную гульню са сваім светам, дзе Лукашенко цар сусвету, і яны гэта так хутка зробяць? Ну, они стараются. В России тоже стараются. Там были две игры сделали, ну, такие из знаменитых. Вот сейчас делают по госзаказу «Смуту». Такая игра, по-моему, про восстание и пожарского периода. И там, это коли наших продков выгоняли. Да. Вот, «Смута», и ну, посмотрим, что там получится, много к этому вопросов. И россияне попытались сделать ответ на всякие Fallout и Bioshock, они сделали Atomic Heart. Но эти ребята, они постарались обойти санкции и даже опубликовали за рубежом свою игру. Но она с очень низкими рейтингами и некачественная. Они не понимают, что ну, оригинальный контент надо уметь делать, а полноценные создатели, конечно, выбирают свободу и более высокую оплату. Им не нужен чувствовать себя... Основной аргумент разработчиков игр в России, почему те, кто остался, остались, потому что по сравнению со всеми остальными они получают большие айтишные зарплаты. А когда выбираешься в Европу, то просто все получают такие зарплаты. Не то, что ты получаешь меньше. Просто все живут нормально, ну, оборот как-то больше. Сложнее жизнь, но она такая в развитом государстве. И они боятся выезжать, боятся нового, их еще запугивают, стараются. Некоторые остаются. Может быть, еще незнание языков тоже очень останавливает. Необразованность какая-то, ну... И опять же, обещание больших денег и инвестиций от местных инвесторов, которые попали под санкции, не могут вывести средства. Прадстаўнікі рэжыму ўвогуле, мне падаецца, што імкнуцца кантраляваць кожную сферу. Гэта адна з прыкметаў таталітарызму, як мы ведаем з класічных падручнікаў паліталогіі. Аднак ці ўдасца ім
кантраляваць гэтую сферу, ці сапраўды будзе так, што не ведаю, нейкая будзе цэнзура камп'ютарных гульняў, што нельга будзе гуляць у нейкія сусветныя метагіты такія, так сцягвацца без інтэрнету. Ну, даже, да, Лукашенко считает, как он сказал, грудью вскормил прям Это так цензурно. индустрия, да, но даже родная мать не может контролировать своих детей. О чем тут говорить? Индустрия игр, она передовая, она очень разнообразная и свободолюбивая. Да, там есть те, кто идеологически поддерживают, вот как та же Леста, уже давно у них очень такая, прямо скажем, про российско-имперская коммунистическая идеология, как они там умещаются, но это было уже давно там находится, и они сейчас там держат права на World of Tanks и по территории бывшего СНГ, но сейчас они не могут все равно контролировать. Люди могут создавать все, что угодно. Единственное, что белорусы в изгнании тоже опасаются делать политические тематические игры, потому что многие, даже те, кто пытался делать, они боятся за свои семьи, потому что если будут имена авторов, то они... Поэтому и разница, что белорусы, утекачи, они сделали пару игр, но они показывают только своим, между собой опубликовать их публично не могут. А украинцы, они уже с момента полномасштабного вторжения уже около 150 игр сделали на тему полномасштабного вторжения. Тем самым это еще и терапия для граждан, для, ну, как бы даже в украинских играх можно пощечину отвесить Лукашенко, там, подсолнухом или иногда просто там в разных ролях. Это прекрасно, и как бы даже для наших белорусов это... Такий антистресс, не? Да, антистресс, потому что бессилие злит больше всего. И кроме того, сами разработчики хотят как-то выплеснуть это все наболевшее. И вот как бы есть даже вот исследование проводил больше 100 игр, очень разнообразных, потому что у них государство это поддерживает. У нас, к сожалению, пока что нет, но я надеюсь, что мы постараемся с различными организациями, с людьми, мы постараемся сейчас перезапустить наше сообщество совместно с украинскими и белорусскими разработчиками, наджемить какое-то количество игр про Беларусь, про политические реалии. Найдем тех, у кого нечего опасаться, или инкогнито будем их публиковать. Надеюсь, мы вас порадуем уже скоро. Спадзяемся і мы на гэта. Разам з тым, вось тое, што лукашэнкаўцы так накінуліся на камп'ютарныя гульні, пачалі ляпаць языкамі на дзяржаўным тэлебачанні. Магчыма, гэта як бы звязана з тым, што Wargaming, напрыклад, за 2 тыдні сабрала больш за $1 мільён так, ахвяраванняў на патрэбы ўкраіне. Мы ведаем, што Wargaming — гэта фірма, якой мы, беларусы, можам ганарыцца, бо ў Менску была заснаваная, беларусамі заснаваная. Вось. На вашу думку, ці ўсё ж такі з гэтай прапаганды нешта можа быць сур'ёзнае? Ці яны не будуць у стане, ўсё ж такі, вяртаючыся да этого пытання, ці яны не будуць у стане это все контролировать? Игры — это очень мощный источник пропаганды, и они будут стараться это сделать. Не знаю, как у них получится. Тут как фишка ляжет. Мы не знаем. Дело в том, что много талантливых людей в индустрии разработки, они не все на виду. То есть в публичном пространстве многие не появлялись, не появляются, их приходится вытаскивать, как бы. И меня еще в 2018 году никто не видел, не слышал. То есть многие просто наслаждаются работой, и пока вот политика вот не ударит или миссия не появится, они не выходят на свет. Потому что люди творческие, они хотят создавать. И, может быть, кто-то у них тоже появится с их стороны, что-то сделает, но пока что, ну, все-таки игры в современном мире — это больше такой командный труд, большое количество толковых людей, и еще и индустрия, сообщество должны помогать. У нас и в хорошие времена сообщество не совсем развилось, и надо работать, чтобы его создавать. Сейчас и должен кто-то изнутри работать, индустрия, а не снаружи. У нас в стране, когда стремишься к контролю, в Республике Беларусь, как раньше было, когда они стремятся к контролю, они убивают сообщество, наоборот. Искусственно его не поддержишь. Но вот бывает, допустим, используют игры как инструмент. Допустим, скандинавы что сделали? Они в Counter-Strike на одной из карт сделали секретную комнату, в которой информация, вся правильная информация про вторжение в Украину там и все. И игроки в Counter-Strike на территориях там, России и Беларуси, которые заходят играть, они видят, могут найти эту комнату и увидеть настоящую информацию, все факты и так далее. То есть такие вот хитрости делают и очень много. И это, ну, удивительно. Некоторые компании даже сделали уникальные скины, посвященные Украине. Там, и были белорусские моменты какие-то интересные в играх раньше.
это здорово, и это действительно помогает, когда некоторые, правда, все-таки стесняются и опасаются фильтровать русских агрессивных игроков, которые даже там пытаются продвигать свою точку зрения. Они не могут держать нейтральность. Ну, надеюсь, что совместно со временем они придут к тому, что так правильно. Напрыканцы размовы яшчэ адзін момант, які так трошкі насмяшыў асабіста мяне. Заронак прызнаўся, што калі гуляў галадар пярсцёнкаў, то выбіраў оркаў, якія адстойвалі Мордар, так пашыралі яго. Мне такое пытанне, можа быць, тады лукашыстам не трэба нейкія новыя гульні ствараць, проста хай выбіраюць заўсёды толькі злыя расы. Так, мабуть, яны і зробяць, то они уже выбрали. Сапраўды. Спадар Ярослаў, дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Ярослаў Кот, вядомы беларускі таксама стваральнік, сцэнарыст камп'ютарных І даследчык. Даследчык, таксама доктар, так што вельмі рада вас заўсёды бачыць у нашай студыі. Дзякую. Да іншых тэмаў. Юныя пракуроры ўжо ў школах. У Дзяржынскай гімназіі нумар 1 адкрылі клас прававой накіраванасці. На адкрыццё з'явіўся так званы генеральны пракурор Андрэй Швед, які паведаміў, што такія класы неўзабаве адкрыюцца ва ўсіх рэгіёнах краіны. Відаць, будуць распавядаць пра генацыд беларускага народу. Пра іншыя падзеі ў рэгіёнах у нашым наступным матэрыяле. Мост цераз раку Прыпяць на дарозе Калінкавічы-Мазыр закрыюць на рэканструкцыю на 2 гады. Агулам на Гомельшчыне да канца гэтага года плануюць адрамантаваць 21 мост. Гомельская вобласць застаецца адною з самых праблемных у Беларусі, што да якасці дарог і стану мастоў. Затрыманы ў выніку нядаўняга губазікаўскага налёту ў Баранавічах і асуджаны на 15 сотняў праваабаронца Александр Вайцешык абвясціў за кратамі галадавання. Знаёмы з абставінамі справы актывіст Юры Казакевіч адзначыў вялікую імавернасць таго, што Вайцешыку могуць падоўжыць арышт. З мэра Віцебску ў шэфа цырульняў і рытуальных крамаў. Старшыню віцебскага гарвыканкаму Мікалая Арлова знялі з пасады ў верасні, пакуль ён адпачываў у Геленджыку. Цяпер Арлоў прызначаны дырэктарам ААТ «Мірпаслуг плюс», што аб'ядноўвае установы побытавых паслугаў. Прычыны такой ракіроўкі не паведамляюцца. У Менску сёлета паставяць 27 навагодніх ялінак. Сярод іх піксельная і 2 дызайнерскія, паведаміла начальніца аддзелу дызайну прадпрыемства «Менск-рэклама» Тацяна Бугаркова. Так званая галоўная ялінка на Кастрычніцкай плошчы будзе мець вышыню 30 метраў. Спадарства, прапаную зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку bielsat.eu. Сёння мае калегі з сайту падрыхтавалі матэрыял пра тое, як пасля нядаўніх арыштаў топ-менеджераў малочных прадпрыемстваў рэжым узяўся за ўладальнікаў і датычных да бізнесу перавозак маршруткамі. Ёсць і іншыя не менш цікавыя тэмы, пра якія можна пачытаць на нашай старонцы. Напрыклад, пра тое, як некалі найлепшая сярэдняя навучальная установа Беларусі, ліцэй БДУ, дзе я, дарэчы, таксама вучыўся, усё больш пераўтвараецца ў філіял КДБ. У іншым артыкуле калегі распавядаюць пра выставу ў сядзібе таварыства вольнага слова ў Варшаве. Яе аўтарка Ксіша Анёлава паставіла перад сабой задачу паказаць партрэты ўсіх палітвязняў. Выстава складаецца з больш чым 700 твораў. Каб даведацца болей, раім зазірнуць на нашу старонку bielsat.eu. Яшчэ на тэма, калегі з сайту запыталіся ў амбасады Польшчы ў Тбілісі, як цяпер выглядаюць справы з атрыманнем беларусамі ў Грузіі гуманітарных візаў. Аказалася, што, нягледзячы на адмоўныя прыклады, імавернасць атрымання такой візы застаецца. Трэба звяртацца да консула па месцы жыхарства або знаходжання, да пакету дакументаў па магчымасці прыкласці рэкамендацыю беларускага дому. Ёсць нюансы. Цытата. «Разам з тым інфармуем, што гуманітарныя візы, як правіла, выдаюцца ў выпадку прамой пагрозы жыццю, здароўю або свабодзе. У дачыненні да беларускіх грамадзянаў, якія знаходзяцца ў Грузіі, гэтыя ўмовы, як правіла, не дзейнічаюць, таму што Грузія з'яўляецца бяспечнай трэцяй краінай, і беларускія грамадзяне могуць знаходзіцца ў Грузіі 365 дзён без дадатковых фармальнасцяў, а потым аднаўляць гэты тэрмін. Аднак кожны выпадак па гуманітарнай візе разглядаецца індывідуальна, патлумачылі ў консульстве. На нашай інтэрнэт-старонцы bielsat.eu і тэлеграм-канале вы знойдзеце больш матэрыялаў. Нашыя калегі рыхтуюць фота ды відэа факты, экспертную аналітыку.
Як заўсёды заклікаем вас не забывацца пра ўласную бяспеку. Профілі Белсату ёсць ва ўсіх найпапулярнейшых сацыяльных сетках. Мы маем і некалькі тэматычных YouTube-каналаў. Пішыце каментары, ставце ўпадабанні. Менавіта так вы дапамагаеце нам распаўсюджваць інфармацыю сярод большай колькасці людзей. Заставайцеся з Белсатам, але калі ласка, памятайце пра ўласную бяспеку. Ён дыктатар у тым сэнсе, што ён хлопец, які кіруе камуністычнай краінай, урад якой цалкам адрозніваецца ад нашага. Гэтак прэзідэнт ЗША Джо Байден ахарактарызаваў кіраўніка Кітаю Сі Цзіньпіна, перамовы з якім прайшлі ў Сан-Францыска. Іншыя падрабязнасці сустрэчы двух лідараў з дзвюх найбуйнейшых эканомік свету у нашым матэрыяле. Сі Цзіньпін упершыню за 6 гадоў наведаў Злучаныя Штаты Амерыкі. Праблемных пытанняў у дачыненнях паміж двумя буйнымі дзяржавамі назапасілася шмат. Выглядае, прынамсі, частку з іх удалося развязаць у выніку сустрэчы. Мы аднаўляем прамыя кантакты паміж вайскоўцамі. Гэта было адрэзана, і гэта было вельмі трывожна. Так здараюцца няшчасныя выпадкі, непаразуменні. Такім чынам мы вярнуліся да наўпроставых, адкрытых, зразумелых зносінаў. Простая лінія паміж вайскоўцамі з ЗША і Кітаю адсутнічала пасля леташняга інцыдэнту з палётам спікеркі палаты прадстаўнікоў Нэнсі Пелоусі ў Тайвань. Зрэшты, не толькі вайсковыя кантакты былі ў цэнтры ўвагі на перамовах Байдена і Сі. Гэтаксама бакі абмеркавалі супольную барацьбу з наркагандлем, супрацу ў галіне штучнага інтэлекту. Закранулі і пытанне Тайваню і вайну Расіі супраць Украіны. Пытанне нумар 1 для нас. Мы праціўнікі або партнёры. Гэта фундаментальная і ўсеабдымная праблема. Логіка вельмі простая. Калі адзін бок бачыць іншага ў якасці асноўнага канкурэнта, найбольш важнага геапалітычнага выкліку і блізкай пагрозы, тады гэта прывядзе толькі да палітыкі дэзінфармацыі, памылковых дзеянняў і непажаданых вынікаў. Кітай гатовы быць партнёрам і сябрам Злучаных Штатаў. Пасля сустрэчы бакі дамовіліся пра наўпроставую тэлефонную сувязь не толькі паміж вайскоўцамі, але і паміж лідарамі дзвюх краінаў. З намі на сувязі Сергей Джэрдж, старшыня грамадскай лігі Украіна-НАТО, кандыдат палітычных навук. Вітаю вас. Вітаю вас. Спадар Сергей, ось цяпер ўсё ж такі Пекін і Вашынгтон – гэта праціўнікі ці партнёры? Ось як можна ацаніць дзейную сітуацыю? Конкуренты. Они конкуренты, потому что это на самые большие экономики мира, но это и самые большие антагонисты, антиподы, потому что Соединенные Штаты Америки – это лидер демократического мира, а Китай – это тоталитарная диктатура. В принципе, вы здесь упомянули в сюжете, что Байден назвал Си Цзиньпина диктатором. Ну, это ответ на вопрос журналиста там был. Если бы не этот вопрос, конечно же, в целом прошли переговоры мирно. Видно, что есть желание с двух сторон наладить отношения, взаимодействие, чтобы было. И у обоих лидеров сложная ситуация в своих странах. У Байдена на горизонте выборы в следующем году. У Си Цзиньпина тоже падение экономики, внутренние проблемы не всем понятные снаружи. Там за короткое время министра иностранных дел, министра обороны убрали с политической арены. Есть внутренние репрессии, проблемы с уйгурами на Тибете. Но главное, конечно же, Китай хочет возобновить торговые отношения с Соединенными Штатами в полной мере, потому что они понимают, что и США, и Европейский Союз – это два направления, на которых Китай может заработать деньги. Бакі таксама дамовіліся вось паводле дэкларацыі з перамоваў аб нейкай такой каардынацыі паміж узброенымі сіламі, так, каб не дайшло да нейкага канфлікту. Ці сапраўды можна казаць пра тое, што вось у гэтай канкурэнцыі ўсё ж такі аслабіўся градус такога супрацьстаяння? Можно сказать и так, потому что, в принципе, видно, обе стороны очень тщательно готовились к этому визиту. Перед этим были встречи министров иностранных дел. В принципе, на встрече Байден
показал старую фотографию Си Цзиньпину, когда тот был молодой и приезжал первый раз в Сан-Франциско. Это определенные ностальгические нотки были. Поэтому, конечно же, если возобновилась уже прямая связь между военными, президенты договорились, что тоже будут звонить друг другу для того, чтобы коррегировать отношения. Это, можно сказать, что напряжение спадает. Это, конечно, в целом позитивно для мира, потому что две супердержавы фактически у них есть диалог. В этом плане это положительно. На этом фоне, конечно, роль Российской Федерации падает в никуда, потому что сегодня Россия – это сырьевой придаток Китая. И, конечно же, наверное, мне кажется, что значительная часть времени шла на то, чтобы проговорить две войны, которые есть в мире сегодня, большие войны. Это российско-украинская война и война Израиля против Хамаса. Сустрэчу Джо Байдена і Сі Цзіньпіна пракаментавала экспертка ў пытаннях Усходняй Азіі Наталья Бутырская. Давайте разом послухаем ейнае меркаванне, потом вернемся до размовы. Все-таки пошли на этот диалог и вышли с сигналом, что стороны договорились коммуницировать между собой, указывает на то, что каждый из них понимает ответственность перед миром и перед своей страной, чтобы этот военный конфликт не возник, по крайней мере, на сегодняшний день. И они понимают последствия в случае, если он возникнет. И они говорили даже о случайностях. И почему это важно? Потому что буквально на прошлый месяц и до этого было очень много ситуаций, когда, например, военные корабли или военные самолеты Китая и Соединенных Штатов были близки к тому, чтобы столкнуться случайно. Но, к сожалению, случайности иногда перерастают в очень большие и тяжелые последствия. И это понимают и лидеры стран, и понимают две страны в целом. Поэтому важно, что они встретились, они обговорили проблемные стороны. Спадар Сергей, вы заявили, что и США, и Китай, яны з'яўляюцца цяпер звышдзяржавамі. Ці можам мы казаць пра тое, што абедзве гэтыя звышдзяржавы як бы фармуюць свой полюс, што з аднаго боку ЗША гуртуюць вакол сябе дэмакратычныя краіны ў свеце, заходняя Еўропа, іншыя таксама краіны свабодныя, а Кітай, наадварот, прыцягвае альбо хутчэй падпарадкоўвае ў нейкай ступені сабе аўтарытарныя і таталітарныя рэжымы. У прыватнасці вы згадвалі, што Расія становіцца такім сыравінным прыдаткам для Пекіну. Ну, именно так. Конечно же, США лидеры демократического мира. Китай мог бы быть лидером глобального юга. Но, к сожалению, так как это чисто коммунистический режим, тоталитарная диктатура, он и притягивает к себе подобных. С кем дружит Китай, как бы в таком близком плане? Это Корейская Народно-Демократическая Республика, Северная Корея, это Россия, это Иран. И таким образом это вот круг, где Китай чувствует себя хорошо и уверенно. Сегодня лидером глобального юга становится Индия, потому что Индия – это демократическая страна. Сегодня это страна с самым большим населением в мире. В Индии проживает 1 миллиард 600 миллионов, в Китае 1 миллиард 400 миллионов. То есть Индия сегодня больше по численности, чем Китай. И Индия со всей своей сложной политической системе все-таки есть демократия. Там есть свобода прессы. И, конечно же, есть еще много работы для Индии в части, чтобы достичь уровня экономики больше, чем есть сегодня. Потому что, ну, все-таки мы можем вспомнить и первый спутник Индии, который полетел на Луну, и все другие вещи, то есть в которые Индия преуспевает, ну, нужно еще какое-то время, не знаю, десятилетия, чтобы Индия вышла на уровень
Китая по экономическому развитию. Поэтому в будущем, в принципе, лидер глобального юга – это все-таки Индия. Но реально Китай и США сегодня – это две самые большие экономики. Это ядерные державы, которые, значит, отстаивают свои принципы. И тут, ну, хорошо, наверное, что такой диалог состоялся. Згадалі вы пра тое, што Кітай сябруе з іншымі такімі таталітарнымі рэжымамі, аўтарытарнымі. Лукашенко, дарэчы, таксама ўвесь час спрабуе паказаць, што ён, маўляў, вельмі блізкі да Пекіну, хоць бачым, што КНР вось не так даўно, ну так трошкі, можа, указала нават ягонае нейкае месца, калі не запрасілі яго вось на саміт «Адзін пояс, адзін шлях». Але разам з тым, вось увогуле, на вашу думку, вось ад гэтых перамоваў, якія адбыліся ў Сан-Францыска, што гэта азначае агулам вось для нашага цэнтральна-ўсходня-еўрапейскага рэгіёну ў кантэксце Беларусі, таксама ў кантэксце, вядома, расійскай агрэсіі супраць Украіны? Ну, мне кажется, что, конечно бы, Китай бы проявил себя ну, более благоразумно, если бы он перестал помогать России. Потому что Китай позиционирует себя как такой сторонний наблюдатель, даже это выдает как за некий нейтралитет, но нейтралитета нету, мы видим. Даже понятно, что российско-украинская война идет, это всем известно. 1000 километров фронт, сотни тысяч российских солдат на территории Украины, до 400 тысяч военнослужащих Российской Федерации на территории Украины. Это и в Крыму, и на Донбассе. Украина ведет ожесточенную борьбу. Многие люди гибнут. Это война. В Китае это называют украинским кризисом. Ну, конечно же, это не соответствует реалиям. Поэтому если Китай сократит поставки продукции двойного назначения в Россию, перестанет туда продавать микросхемы, которые использует Россия для своих ракет, а эти ракеты убивают украинских мирных жителей, убивают детей. Больше 1000 детей в Украине погибло от российских бомб и ракет. Это ужас. Поэтому тут, если такое как бы трезвое отношение к Украине будет, тем более, что Китай заявляет, что он за то, чтобы международные договоры в части границ соблюдались, то, конечно же, ситуация здесь немножко изменится. И я думаю, что таким образом это будет влиять на всю центральную и центрально-восточную Европу, в том числе на Беларусь. Мне кажется, что это будет положительно не только там для Украины, но и, возможно, даст какие-то изменения и в политике Беларуси. Спадзяемся на тое, што ўсё ж такі аптымістычныя сцэнары таксама будуць рэалізоўвацца. Спадар Сергей, вялікі вам дзякую за тое, што далучыліся да нашага эфіру. З намі на сувязі быў старшыня грамадскай лігі Украіна-НАТО, кандыдат палітычных навук Сергій Джэрч. Спадарства, застаемся ў тэме замежжа, але звязанага блізка з нашай краінай. Старшыня камітэту літоўскага сейму ў справе бюджэту і фінансаў Міндаўгас Лінге прапанаваў ацаніць магчымасць закрыцця памежных пераходаў з Расіяй і Беларуссю, праз якія ідуць найбольш масавыя патокі кантрабанды. Цяпер на мяжы Літоўскай Рэспублікі і Беларусі працуюць 4 памежныя пераходы, яшчэ 2 афіцыйныя Вільня закрыла ў жніўні. Тады гэта патлумачылі геапалітычнымі абставінамі. Іншыя навіны ў нашым аглядзе замежжа. Фінляндыя часткова закрывае мяжу з Расіяй, заявіў прэм'ер-міністр Петары Орпа. 4 памежныя пераходы закрыюць у ноч з пятніцы 17 на суботу 18 лістапада. Яшчэ 2 памежныя пункты пропуску будуць адкрытыя для надання міжнароднай абароны. Абмежаванні будуць дзеяць да 18 лютага наступнага года. Прычынаю іх увядзення назвалі значнае павелічэнне колькасці мігрантаў на мяжы. 5-й энергаблок Ленінградскай АЭС спынілі ўжо другі раз цягам гэтага года, паведамляе выданне «Камерсант». Прычынай у абодвух выпадках назвалі пашкоджанне лапатак турбіны. Цяпер праводзіцца расследаванне гэтых інцыдэнтаў. Адметна, што аналагічныя турбіны стаяць на энергаблоках БелАЭС.
Ватыкан забараніў вернікам-каталікам станавіцца масонамі. Адпаведны дакумент за подпісам папы Францішка апублікавала ватыканская дэкастэрыя дактрыны веры. Гэта сталася адказам на адпаведны запад з боку каталіцкіх біскупаў Філіпінаў, якія выказалі занепакоенасць з нагоды павелічэння колькасці каталікоў-масонаў у іхняй дыяцэзіі. Чэхія першую з краінаў свету замарозіла дзяржаўныя актывы Расіі на сваёй тэрыторыі. Гэта пашырэнне санкцый, уведзеных супраць Масквы за ўварванне ва ўкраіну. Цяпер забаронены продаж і здача ў арэнду расійскіх аб'ектаў, якія месцяцца на тэрыторыі Чэхіі. Пры гэтым пастанова не закранае будынкаў амбасады Расіі. У доме ў Стаўрапольскім краі Расіі знайшлі цела былога камандуючага 6-й арміі вайскова-паветраных сілаў і супрацьпаветранай абароны РФ Уладзіміра Свірыдава. Ён займаў гэтую пасаду ад 2005 да 2009 год. Побач знайшлі цела жанчыны, меркавана жонкі Свірыдава. Паводле папярэдняй інфармацыі, яны загінулі каля тыдня таму. Прычына смерці пакуль невядомая. Новы дзяржсакратар замежных справаў Вялікай Брытаніі Дэйвід Кэмеран здзейсніў першы афіцыйны візіт у новым статусе. Ён прыехаў у Кіеў, ды сустрэўся з прэзідэнтам Украіны Уладзімірам Зеленскім. Кэмеран пацвердзіў намер сваёй краіны і надалей усяляк дапамагаць у адбіцці расійскай агрэсіі, у тым ліку падтрымліваць праз перадачу зброі. Таленавітыя людзі ва ўсім свеце адзначылі дзень рэкордаў Гіннеса. Якім чынам проста паспрабавалі паставіць новыя рэкорды ў некаторых экзатычных дысцыплінах. Прапануем вашай увазе відэа з удалымі спробамі. Калі ж у вас з'явіцца жаданне самым усталяваць нейкі новы рэкорд, не забудзьцеся, калі ласка, паклікаць адмыслоўцаў з кнігі Гіннеса, каб яны яго зафіксавалі. Great job. Appreciate it.成功，祝贺你。Нацыянальная ідэя – гэта экстрэмізм. На гэты раз вылучыўся аж цэлы суд жыткавіцкага раёна Гомельшчыны. Ён пастанавіў прызнаць экстрэмісцкімі матэрыяламі двухтомнік дзяржаўнага выдавецтва «Мастацкая літаратура» са зборам твораў беларускага класіка Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Раней такі статус атрымалі толькі два вершаваных творы «Плывуць вятры» і «Гутарка старога дзеда», аўтарам якіх меркавана быў Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч. Дунін-Марцінкевіч пісаў свае творы ў 19 стагоддзі, часта на злобадзённыя сацыяльна-палітычныя тэмы, у тым ліку пра небяспеку з усходу. У забароненым сёлета ў жніўні вершы ёсць, напрыклад, такія словы: «Ці то так судзіў Бог з намі, гінуць век пад маскалямі». Твор напісаны ў час паўстання Кастуся Каліноўскага. Творчасць Дуніна-Марцінкевіча, яна была абсалютна антыімперскай, антыімперыялістычнай, што ў нашым кантэксце значыць антырасійскай, где абсолютно прямыми словами называется нация-колонизатор не самыми приемными, видать, яны кому-то дуже дагэтуль муляюць вока. Што ж, віншую класіка з актуальнасцю і не віншую всіх нас тым, што гэта адбываецца. Таксама сёлета рэжым Лукашэнкі прызнаў экстрэмісцкімі зборнікі з выбранымі творамі Ларысы Геніюш, Наталі Арсеньевай, Уладзіміра Някляева і Лідзіі Арабей. На падыходзе да экстрэмізму можа апынуцца і творчасць яшчэ аднаго класіка Уладзіслава Сыракомлі. Адчуваючы тренд рэжыму на слова «маскаль» у ягонай творчасці абураецца прарасійская актывістка Бондарова. З намі на сувязі драматург і літаратар Васіль Дранько-Майсюк. Васіль, вітаю цябе.
Прывітанне, Вось, прывітанне, добрый таксама вечер. у мяне ў студыі пазаўчора была пісьменніца Святлана Курс, і яна акурат тады мы пачулі толькі гэтую навіну пра тое, што зноў экстрэмісцкімі творамі называюць творы Вінцэнта Дунін-Марцінкевіча. Яна сказала проста, што класік з 19 стагоддзя, але дагэтуль не забранзавеў, бо не даюць яму спакою ворагі. Ну, это сапраўды, ён не забранзавеў, ён ввогуле ніколі не быў забранзавелы. Гэта быў пісьменнік такога авантурнага кшталту, авантурнага плана. Яго і п'есы такія ж лёгкія, вясёлыя, і ў жыцці было шмат прыгодаў, калі яго хацелі пасадзіць у турму, калі яго хацелі і нейкім чынам, ну, просто у клетку некую пасадзіць несвабоды, і ён заўсёды выбаўляўся, ён заўсёды ратаваўся, ён заўсёды выходзіў пераможцам. І таму, безумоўна, забранзавелым ён ніколі не быў. Ён, наадварот, казаў нам: будьце лёгкія, будьце вясёлыя і перамагайце бяду з добрым святочным настроем. Ніколі не паказвайце, што вам сумна. Ніколі не паказвайце, што вам, так бы мовіць, ну, цяжка, што ворагі вам прычыняюць боль. Не паказвайце гэтага, і тады пераможаце. Ну, за гэта я яго люблю, і я лічу, што это адзін з самых важных і значных нашых пісьменнікаў. Менавіта з яго і трэба пачынаць вывучэнне беларускай літаратуры. Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч сапраўды шляхціц такога баявога духу. Ведаем, што ён падтрымліваў моцна паўстанне Кастуся Каліноўскага. Магчыма, таму яго так, дарэчы, не любяць служкі рэжыму. Яшчэ навіна, вось даведаліся, што такая адна пракамуністычная актывістка, сумна вядомая, ўжо зачапілася за Уладзіслава Сыракомлю. І чарговы класік наш вялікі Уладзіслав Сыракомля з 19 стагоддзя. Ёй вельмі не падабаецца, што ён ужывае слова «маскаль», відаць, абразілася, бо відавочна разумее, што гэта пра яе. Гэта так, я паглядзеў, што яна яшчэ пісала на каго. Яна яшчэ абразілася і што ёсць вуліца Наполеона Орды, мастака, які таксама быў такім чалавекам, які не вельмі любіў расійскую імперыю, прымаў удзел у паўстаннях. Ёй это ўсё, не толькі ёй. Яна ж проста выказвае тое, што зараз у нашай краіне асноўнае ў нашай краіне тое, што ідзе змаганне менавіта супраць нашага заходняга суседа, супраць Польшчы, ідзе змаганне супраць беларусаў, якія маюць смеласць казаць, што маскаль не павінен быць над намі. І таму зараз, безумоўна, ідзе такая планамерная акцыя, што яны пачалі з 19 стагоддзя, вось, з Дуніна-Марцінкевіча, з Сыракомлі, зачэпяць, я думаю, і Наполеона Орду, і шмат каго яшчэ, і ўжо Кастуся Каліноўскага. Вось, это ідзе такая паступовае змаганне супраць тых, хто быў смелы, хто змагаўся, хто не баяўся сказаць, што мы павінны быць вольныя, мы павінны быць свабодныя, а галоўнае, свабодныя ад нашага усходняга суседа. Так, сапраўды, яны, на жаль, так могуць і да Янкі Купалы дайсці, які пісаў у свой час, што раз абселі беларуса маскалі ды ляхі, так? І таксама будуць сказаць, што вось, маўляў, класік, які ён словы сабе дазваляў ужываць. Могуць. Яны, наконт Янкі Купалы заўсёды існавала цэнзура, і зараз таксама не ўсё ты з Янкі Купалы можаш прачытаць на дзяржаўным радыё. Калі ты адкрыеш зборнік «Спадчына», табе пакажуць, якія вершы чытаць, а якія не трэба. Ён ужо як бы пад цэнзурай. Але пакуль што яны ўзяліся за 19 стагоддзя, за часы 30-х гадоў, 20-х, калі былі філаматы, філарэты, так, Сыракомлі і так далей, і часы 60-х гадоў. Вось, пакуль што цікавіць іх гэта. А калі яны разбяруцца вось з гэтым перыядам, тады, я думаю, конечно, яны возьмуцца ўжо і за 20-е стагоддзя. Бо акрамя Янкі Купалы, амаль кожны наш пісьменнік гэта быў супраціў супраць імперыі, скажем так. Але спадзяюся, што не хопіць ім часу на гэтыя ўсе рэчы. Ну, бо так, бо столькі творцаў на працягу ўсіх стагоддзяў, ось нават з мінулага стагоддзя Ларыса Генніш таксама ейныя творы прызналі экстрэмісцкімі матэрыяламі. Толькі гэта ўсё яшчэ раз так паказвае, дае нам да ўсведамлення, як доўга наша эліта упарта і стойка змагалася супраць усходняга агрэсара. Разам з тым, ведаем, што запаветны плод часта, здаецца салодкім. На тваю думку, ці вось гэта ўсе захады рэжыму, яны, можа, наадварот, разлуюць людзей і падштурхнуць да нейкага такога, не ведаю, інтэлектуальнага высілку, каб узяць гэта вось кніжку, напрыклад, Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча і прачытаць? Я вельмі на это спадзяюся. Я вельмі спадзяюся, што наадварот гэта толькі зацікавіць яшчэ больш глыбока вывучаць і творчасць Дуніна-Марцінкевіча, і творчасць нашых выдатных паэтаў таго ж 19 стагоддзя, Сыракомлі, Яна Чачота, і яшчэ разок вывучаць і мастацкія творы
Наполеона Орды и музыку Станислава Манюшки? Конечно, безумоўна. Вось я сам стварыў радыёсерыял пра Дуніна Марцінкевіча. Мяне вот тое, што з ім адбылося яшчэ ў жніўні, так, калі забаранілі 2 вершы, якія прыпісваюцца яму. Я пачаў дзякуючы этому вывучаць яго. Я зараз адкрыў для сябе пісьменніка. Цяпер это адзін з моих любімых пісьменнікаў. І я спадзяюся, што не я адзін, а шмат хто з нас будзе адкрываць для сябе і яго, і іншых, і зразумее, якія ў нас былі цудоўныя, смелыя, яркія, нечаканыя беларусы. І яны, і хай іх жыццё і дзейнасць натхніце нас быць такімі ж. Васіль, дзякую табе вялікі за гэтую натхняльную размову. Васіль Дранько-Майсюк, вядомы беларускі драматург і літаратар, быў з намі на сувязі. Нанотэхналогіі ў Малым Сітне. У гэтай вёсцы Полацкага раёну дарожныя працаўнікі фактычна накідалі асфальтавую крошку наўпрост у лужыны і бруд. Відаць, цяпер гэта называецца рамонтам дарогі. Далей без каментара. Дзякую, што застаецеся з Белсатам, і рабіць якасныя навіны дапамагаеце нам менавіта вы. Карыстаючыся нашым чат-ботам, давайце і далей заставацца на сувязі, але яшчэ раз нагадваю, калі ласка, памятайце пра ўласную бяспеку. Часцей наведвайце нашу інтэрнэт-старонку белсат.eu, сацыяльныя сеткі і YouTube. Разлічваем на вашае спрыянне ў прасоўванні матэрыялаў. Будьце актыўнымі, стаўце ўпадабанні, пакідайце каментары. Гэтыя простыя дзеянні спрашчаюць і пашыраюць распаўсюд важнай інфармацыі. Але дбайце перадусім пра ўласную бяспеку. Мы ж працуем для вас. А на завяршэнне нашай перадачы ўзгадаем сцісла асноўныя падзеі гэтага дня. 43 беларусаў эвакуявалі з сектару Газа ў Егіпет. Адтуль яны самалётам вылецелі ў Мінск і мусяць прызямліцца каля 23 гадзіны. Людзей змаглі вывезці больш, чым праз месяц пасля пачатку актыўнага бамбавання сектару Газа, пасля пачатку вайны, якую развязаў Хамас. Прапагандысты Лукашэнкі ладзяць з факту эвакуацыі шоу, ставячы яе ў заслугу узурпатару. З нагоды смерці былога беларускага палітвязня Кірыла Кітуркі, якога знайшлі павешаным у варшаўскім ізалятары, заведзеная крымінальная справа паводле артыкулу польскага крымінальнага кодексу давядзення да самагубства. Цяпер ідзе збор доказаў. У Сан-Францыска адбылася сустрэча Джо Байдена і Сі Цзіньпіна. Кіраўнікі дзвюх дзяржаваў дамовіліся наладзіць наўпроставую сувязь між сабой і між сваімі вайскоўцамі. Яны супольна збіраюцца змагацца з фентанілам, наркотыкамі, які пастаўляецца з Кітаю, зрабіўся надзвычай папулярны ў Злучаных Штатах. Фінляндыя ў ноч з пятніцы на суботу закрывае 4 пункты пропуску з Расіяй. Рашэнне прынялі пасля прагназаванага фінскімі службамі павелічэння мігрантаў на мяжы. Пункты Сала і Вартыус застануцца адкрытымі для прадастаўлення міжнароднай абароны. Абмежаванні папярэдне працягнуцца да 18 лютага 2024 года. У кавярні для пілігрымаў Святаўспенскага манастыра ў Жыровічах знішчылі фрэску, адзін з аўтараў якой забіты рэжымам у 20-м годзе Раман Бандарэнка. На фрэсцы быў намаляваны манастыр пад шатамі абраза Маці Божай Жыровіцкай. Прыбралі таксама таблічку, дзе згадвалася імя Рамана. Гэта былі асноўныя навіны сённяшняга дня. Спадарства, дзякую, што мы былі ўсе разам. Для вас працаваў Вітаў Ціўчык. Зычу добрага вечара.